Сапраўды гэта так. Мы ўжо паспрабавалі выкарыстаць розныя кшталты інструменты для таго, каб данесці сваё меркаванне і сваю ідэю аб тым, што смяротнае пакаранне яно нашаму грамадству не трэба. Вось, і у нас як-то дастаткова ўжо давно, не ведаю, час хутка бяжыць, сказаць, наколькі даўно, але была адна з такіх ідэй таго, каб паспрабаваць такі інструмент, як комікс. Бо сапраўды мы чулі і ведалі пра тое, што коміксы гэта не толькі смешна вот пра тое, што зараз сказалі, што гэта такі інструмент, які раскрывае і падымае вельмі важныя сацыяльныя праблемы ў розных кшталту грамадства. Я, напрыклад, для сябе асабіста, бо сапраўды, як вы сказалі, я займаюся праблематыкай смяротнага пакарання, але даведаюся аб тым, што ў нас у Менску ёсць адмысловая крама для коміксаў, што ў нас ёсць у сацыяльных сетках дастаткова вялікія буйныя групы тых, хто цікавіцца коміксамі і гэтак далей. То бок, па вялікаму рахунку, можна было зразумець, што ёсць такі, ведаю, не люблю гэта слова ў адносінах людзей, казаць, сегмент нашага грамадства, цэлы пласт нашага грамадства, якія цікавяцца гэтым інструментам, і мы падумалі, што такім чынам мы можам таксама паспрабаваць да іх данесці сваё меркаванне адносна праблематыкі смяротнага пакарання. Вось, праз цікавы ім, першую чаргу, інструмент, вось, які можа пасаваць для падняцця вот гэтага пытання, гэтай праблемы выклікаць смяротнага пакарання.